4,5 гады калоніі агульнага рэжыму. За што? Ды ні за што. Яму проста было 36 гадоў, і ён блогер. Павел Спірын пачуў гэтак званы прысуд гэтак званага суда. Калі працэс абвінаваўча-паказальны, іншага чакаць не варта. Маці Паўла выказала спадзеў, што, цытата, «пераможа нейкі чалавечы розум». Вітаю, студыя «Белсат», пятніца вечар. Сергей Подсосонны, застаньцеся з намі ў жывым эфіры. Людей сажают ни за что, людям дают уголовные статьи ни за что, сроки ни за что. Улада рэагуе не толькі на тое, што было, а што можа быць. І іх давіць проста страх. Яны менш спяць, чым мы. Процесс чисто политический, никакого здесь состава административного или какого-то правонарушения нету. Наши власти хотели бы вообще атомизировать наше общество, чтобы с этой бедой был каждый сам насам, что называют белорусы, чтобы люди не помогали друг другу. Всенародный сход, а где белорусский народ? Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Павел Спірын у апошнім слове сказаў, што у яго адабралі ўсё: свабоду, магчымасць юрыдычна дапамагаць людзям, маці, жонку, малалетняга сына. Ад сябе спадарства дадам, што не атрымалася адабраць у Паўла ягоную годнасць. І гэта самае важнае. На судзе прысутнічала маці блогера, якая цяпер хвалюецца за лёс сына і ўнука, які на 4,5 гады застаецца без свайго таты. Хотелось же, чтобы честно все было, по справедливости. Ведь как, получается, что своих же коллег не уважают или как? Это уже было же рассмотрено. А что, другие глупее их, что ли? Я не знаю, как. Неуважение к своим же коллегам получается, как бы, не знаю. Не хочу что-то сказать, чтобы навредить себе и сыну. Жалко ребенка, понимаете, самый такой возраст, где должен отец воспитывать. Сейчас же такой вот возраст. Ну как? Как вот они не понимают это, что ребенка ж надо ж воспитывать, надо же, я не знаю как. Как можно вот так, такой период? Ну ладно, Божечка, Бог говорит, все ходим под Богом, Бог все видит. Вот. Все будет как. Главное, справедливость восторжествует. Таксама спадарства амаль ужо 3 месяцы застаюцца за кратамі нашыя калегі, нашы журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Ужо ў бліжэйшы аўторак павінен распачацца судовы працэс над нашымі журналісткамі. Безумоўна, мы будзем сачыць за гэтай справай, і ў нашым эфіры з'явяцца адмысловае выданне, прысвечанае гэтай драматычнай падзеі, за якой будуць сачыць не толькі нашыя калегі, але і ўсе незалежныя журналісты. Ужо сёння адбылася адмысловая прэсавая канферэнцыя. За некалькі дзён да суда над журналісткамі Кацярынай Андрэевай ды Дар'яй Чульцовай, які запланаваны на 9 лютага, Кацярына перадалася за заяву, у якой, у прыватнасці, зазначыла: Моя справа ад пачатку да канца сфабрыкаваная, прычым сфабрыкаваная вельмі няўмела. Я лічу гэта помстую спецслужбу за прафесійную журналісцкую дзейнасць. Паводле іх, зняволенне мусіла зламіць мяне і прымусіць засумнявацца ў правільнасці абранага шляху. Аднак нічога такога не адбылося. Гэты час у СІЗА толькі загартаваў мой характар. А з намі на сувязі ўжо цяпер намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Барыс Гарэцкі. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадару Барыс, вось нашыя журналісткі сёння ўжо 82 дні застаюцца за кратамі. Сёння адбывалася таксама вялікая канферэнцыя Бажу і Белсату супольна. Штосьці мы спрабуем казаць, мы спрабуем рабіць заявы, але ці гэта ўсё мае сэнс? Вырак ужо напісаны?
Я думаю, что вырок не написаны до конца, хотя дзеля чаго затрымалі тады Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову, зразумела, для того, каб застражыць журналістаў, і пасля 15 лістапада сапраўды фармат працы многія калегі вымушаны былі змяніць у Беларусі. Стала зразумела, што выхад на вуліцу гэта не проста штраф, там затрыманне ці нават не 15 сутак, а гэта адразу можна паехаць у следчы ізалятар. Але я ўпэўнены, што до конца недзе на высокіх эшелонах улады рашэнне, як караць ці якое рашэнне выносіць па справе Андрэевай і Чульцовай, до конца не прынятае. Все ж таки пераслед журналістаў гэта такая палка о двух концах, тому што з аднаго боку можна паказваць жорсткасць і як бы распраўляцца паказальна, але з другого боку нават па логіцы рэчаў зразумела, што журналісты яны же не удзельнічалі ў пратэстах, і журналіст это той чалавек, які працуе са словам, да, і он нават гіпатэтычна, да, гэтага ў матэрыялах Чульцовай і Андрэевай не было, але гіпатэтычна ён можа там нейкія вострыя моманты казаць ці штосьці такое. Але абсолютно зразумела, што журналісты яны не удзельнікі пратэстаў. Любому простому чалавеку, да, цяжка, вельмі цяжка патлумачыць, як раптам журналісты становяцца вот арганізатарамі масавых акцый, масавых пратэстаў. І для сусветнай супольнасці журналісты гэта такі від людзей, скажем так, журналісцкае лобі ва ўсім свеце, дзякуючы нашим калегам і дзякуючы нашай агульнай працы, яно даволі вялікае. Да? Журналісты умеюць адзін аднаго абараняць, умеюць быць салідарнымі, умеюць адзін аднаго падтрымліваць. Таму, я думаю, улада яшчэ до конца не прыняла гэтае рашэнне, і вельмі важна цяпер як мага больш казаць пра судовыя працэсы, якія пачынаюцца над Кацяй Дашай і над Кацярынай Барысевіч з Тутбаю. Можа быць, вось гэта міжнародны розгалас, міжнародная ўвага, яна дапаможа хаця б абысціся без турэмных тэрмінаў. Хай сабе іх прызнаюць вінаватымі, канешне, ніякай віны ў іх нігдзе і іх няма, але хоць бы іх не накіравалі ў калонію на доўгі турэмны тэрмін, таму што гэта сапраўды страшна, і гэта не адпавядае ніякім чынам нейкім дзеянням, якія яны рабілі. Сёння таксама наш тэлеканал зрабіў заяву, прыняў уласную заяву ў сувязі з абвінавачваннем у крымінальным злачынстве і працяглым утрыманнем за кратамі журналістак Кацярыны Андрэевай ды Дар'і Чульцовай. Вытрымкі з яе на адмысловай прэсавай канферэнцыі зачытаў намеснік дырэктара тэлеканалу «Белсат» Алексей Дзікавіцкі. Давайце цяпер паслухаем, а потым працягнем размову. Абвінавачанні на адрас абедзвюх журналістак абсурдныя. Яны не кіравалі групавымі дзеяннямі, якія груба парушаюць грамадскі парадак, не арганізоўвалі і не рыхтавалі дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Журналісткі вялі рэпартаж пра тое, чаму жыхары Беларусі абураныя смерцю Романа Бондарэнкі. У гэтым заключаецца журналісцкая праца, і такія дзеянні не павінны карацца ні ў адной краіне свету. Таму мы патрабуем неадкладнага вызвалення журналістак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай і зняцця ілжывых абвінавачванняў. Відавочна, мы усе далучаемся да гэтай заявы. Відавочна, што мы усе разумеем, што гэтыя абвінавачанні надуманыя. Але таксама сёння быў такі вырак. 4,5 гады калоніі блогеру Паўлу Спірыну. Таксама вырак даволі паказальны. Блогеры, распаўсюднікі любой незалежнай інфармацыі, спадару Барыс, гэта небяспечныя людзі сёння для дзяржавы. Па гэтаму такія паказальныя працэсы ладзяцца. Сапраўды дзяржава разглядае ўсіх, хто звязаны з інфармацыяй, як сваіх ворагаў, да? Як людзей, якія небяспечныя ў нейкія ступені. Не таму, што блогеры там, ці журналісты, можа быць, блогеры і заклікалі сапраўды выходзіць на пратэсты, но журналісты дакладна не заклікалі. Але не журналісты, да, не журналісцкія матэрыялы прымушаюць людзей хадзіць на вуліцу і рэагаваць, а тая праўда, якая гучыць у гэтых матэрыялах. І уладзе, канешне, вельмі не падабаецца. Вот, калі праўдзівыя звесткі, калі праўдзівая інфармацыя, яна становіцца даступная шырокаму колу грамадства. Грамадства зараз вельмі абуджанае, яно
рэагуе на такую інфармацыю. Таму журналісты і блогеры таксама трапляюць пад пераслед. Мы ўвогуле назіраем, што вот цягам апошніх месяцаў улада вельмі шмат крымінальных справаў завяла, і зараз ідуць судовыя працэсы па так званых дэфамацыйных артыкулах. Калі чалавека вінавацяць там в арганізацыі нейкіх акцый, але пры гэтым у яго яшчэ ідзе паклёп там ці абраза. Заўсёдным патрабаваннем Беларускай асацыяцыі журналістаў і многіх міжнародных арганізацый была дэкрыміналізацыя гэтых злачынстваў, таму што калі чалавек кагосьці там абразіў ці нейкі паклёп прагучаў, гэта не крымінальны працэс, гэта павінна все вырашацца ў грамадзянскім працэсе. Хай чалавек звяртаецца ў суд, і там ідзе разбіральніцтва, быў там паклёп ці не быў. Але ўлада чамусьці вот эти паклёпніцкія артыкулы дадае зараз вельмі часта у віну многіх людзей. Мабыць, сапраўды кранае ўлады вот той інфармацыйны розгалас. І ўвогуле трэба прыгадаць, што все падзеі мінулага года яны пачаліся фактычна з блогераў, з таго, што Сергей Ціхановскі пачаў весці свае трансляцыі на YouTube, яны закранулі многіх людзей, і многія людзі пачалі выходзіць на сустрэчы з Сергеем Ціхановскім. Таму расхлёбваюць, на жаль, вешаюць гэтыя артыкулы на блогераў, на журналістаў. Але ў любым выпадку, як бы там не адбываўся ціск і што бы не гучала ў прысудах, беларускае грамадства, мне падаецца, цудоўна цяпер ведае, дзе шукаць праўду, да чаго прыслухоўвацца. І я больш чым перакананы, што все людзі, якія сёння атрымліваюць вот эти вялізныя тэрміны, яны адназначна не дасядзяць ні 4 гады, ні 7, ні 5. Відавочна, што людзі выйдуць на волю раней. Гэтага вельмі б хацелася, але таксама кожны дзень гэта страчаныя нервы, гэта страчанае здароўе, а сёння, як мы ведаем, 11 журналістаў застаюцца за кратамі. У гэтыя хвіліны будзьма разам з імі хаця б так, каб памятаць у кожным нашым эфіры. Дзякуй за гэтую размову. Барыс Гарэцкі, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў, быў з намі на сувязі, але ўжо цяпер, спадарства, працягваем гэтую тэму, пераносімся ў Магілёў. З намі на сувязі Аліна Скрабунова, наша карэспандэнтка, чарговы, спадарства, пераслед, затрыманне, і не ведаю, як гэта назваць, ці гэта быў ператрус, ці гэта спраўджванне, што маюць нашыя журналісты ў кватэры. Аліна, калі ласка, табе слова, што адбылося? Прывітанне, Сергей. Значыць, сёння я лічу, што адбылося. Просто вот чарговы гэты ціск, чарговыя рэпрэсіі, пераслед накіраваныя толькі на тое, каб спыніць працу нашай каманды тут у Магілёве. Просто блакаваць, таму што ў нас забралі ўсе тэхнічныя сродкі, 2 камеры, 1 сістэмны блок, 2 ноутбукі, 1 нетбук, таксама 2 маіх телефоны забрали, здымач с аб'ектывам, флешки, все, что только магчыма. Конечно, яны называюць, што гэта нібыта быў, значыць, агляд маёй кватэры і маёй машыны, у якіх была тэхніка знаходзілася, але я думаю, што просто хочуць блакаваць нашу працу незалежных журналістаў тут. Апошнім часам сілавым органам вельмі не падабалася, як мы прыходзім на суды, на все гэтыя суды па палітычных справах, як мы дасканала асвятляем гэтыя тэмы, гэтыя судовыя працэсы, што мы там знаходзім шмат пытанняў адкрытых, што нічога ні з чым не вяжацца, ні абвінавачвання, нішто. Карацей, мы вывели іх, разазлілі просто жудасна, напэўна, сваімі матэрыяламі, і яны вырашылі вот такім чынам нас спыніць. Я лічу, што гэта яшчэ і помста вось такая. Вырашылі нас паставіць на месца, типа, не забывайце, хто вы тут такія, што яны галоўныя, яны будуць вырашаць, хто, якое СМІ, пра што і як піша. Карацей, гэта просто нейкі захоп усёй нашай тэхнікі. Я лічу абсалютна на беспадстаўных, без падстаў, вось, і незаконна. Улічваючы тое, што яны нават фармальна аформіць гэта все не змаглі, мне не выдалі ні аднаго дакумента,
дзе было перапісана вся тэхніка, забралі мае рэчы, так, тэхніку на вялікія кошты, але мне нічога не аддалі. На руках я маю толькі позву з'явіцца ў Ленінскі раус праз 2 тыдні. Значыць, па гэтай самай справе. Чаму праз 2 тыдні? Таму што яны сказалі, ну вось мы будзем 2 тыдні на вашых носьбітах, на ноутбуках, сістэмных блоках і тэлефонах шукаць ту інфармацыю, якая нам патрэбна. А патрэбна ім інфармацыя, доказы па справе 22.9 за незаконны выраб матэрыялу СМІ, то бок за супрацу з Белсатам. Яны абвінавачваюць мяне і майго калегу Александра Сідарэўскага, што 21 студзеня мы здымалі ў судзе Ленінскага раёну вырак па справе Сергея Бузука за раскіданыя самарэзы. І вось мы ніякіх тлумачэнняў не далі, яны будуць шукаць доказы на канфіскаваны тэхнікі. Калі вельмі захацець, то ўсё можна знайсці і ўсё можна зрабіць так, як належыць. Калі загадзя загады, прысуды, выракі і ўсё астатняе спускаецца зверху. Аліна, сілы вытрымкі ў гэтым абсурдзе, бо ўся Беларусь, па сутнасці, з'явілася такой ахвяраю рэйдэрскага захопу. Дзякую за тваю працу і за працу Александра. Мы, безумоўна, будзем яшчэ вяртацца да гэтай справы. Таксама, спадарства, яшчэ адзін момант, які выклікае рэакцыю як абсурдная. Сергей Паско, гэта начальнік управлення следчага камітэту па Менску, прыдумаў такое ноу-хау. Калі за дэманстрантаў штрафы сплаціў нехта, нейкая арганізацыя, то гэта не залічваецца і трэба самастойна сплаціць гэты штраф. Нібыта парушаецца, як ён кажа, прынцып индивидуальной отказности. Вот что на гэты конт сказал вядомый правооборонца Гарри Паганяйла. Если в данном случае имеются в виду люди, которые сегодня подвергаются уголовному преследованию за то, что выплатили кому-то для обеспечения штрафов соответствующие суммы, то они не совершили так же никаких, а уж тем более уголовно наказуемых деяний. Коли штраф назначен, кто поможет гражданину оплатить штраф, это совершенно другая и картина, и ситуация. Наши власти хотели бы вообще атомизировать наше общество, чтобы с этой бедой был каждый сам насам, что называют белорусы, чтобы люди не помогали друг другу, чтобы люди, напротив, разъединялись в беде. У гаспадарства, зрэшты, раней была такая сітуацыя, калі блакаваліся рахункі людзей, на якія прыходзілі вось гэтыя сродкі дапамогі з арганізацыі розных і фондаў. І тады Нацыянальны банк забараніў гэтую з'яву, сказаў, што блакаваць усё ж такі рахункі, сродкі нельга. Гэта нібыта незаконна. Цяпер зноў вось такая, прабачце, старая песня. Паразмаўляем больш шырока пра гэтую тэму з Уладзімірам Мацкевічам, філосаф, метадолог і вядоўца праграмы «Размова дня» з намі на сувязі. Вітаю вас. Добрый день. Спадар Уладзімір, вось гэта галоўная мэта. У мяне вялікае пытанне, навошта гэта робіцца? Гэта пошук проста дадатковых сродкаў, каб падвойна людзі заплацілі, ці гэта нейкая іншая, вышэйшая у двухкосці мэта? Не, сродкі і грошы тут мала што значыць, бо гэта не тыя сумы, якія зараз варта абмяркоўваць. Тут справа зусім у іншым. І вось Гарри Паганяйла закрануў гэты аспект. Я бы яго пазначыў як сацыяльна-псіхалагічны аспект дыктатарскіх рэжымаў, аўтарытарызму. Сапраўды, тое, што складае небяспеку для рэжыму, гэта салідарнасць. І ён шукае, рэжым шукае розныя спосабы, каб гэтую салідарнасць разбурыць. Увогуле, такія рэчы варта было б вывучаць нашым псіхолагам, вучыць іх гэтаму у вышэйшых навучальных установах замест шмат якой там лухты, якую ім выкладаюць.
Справа ў тым, каб чалавек адчуваў сябе адзін сам-насам з вось гэтай бездушнай машынай дзяржаўнаю ці злачыннаю, хутчэй нават, чым дзяржаўнаю. І для гэтага трэба пазбавіць людзей упэўненасці ў тым, што яны штосьці адзін для аднаго могуць зрабіць. Гэта пасыл кожнаму беларусу, што ён застаецца сам-насам з рэжымам, і ніхто яму не дапаможа. І гэта пасыл тым людзям, якія дзеля салідарнасці імкнуцца дапамагаць другім, ім кажуць, што вашыя высілкі цалкам марныя, мы не дамо вам нікому ніяк дапамагчы. І тое, што было спачатку з рахункамі, потым, калі рахункі сапраўды, ну, это відавочна незаконная справа, але тут пра закон не варта гаварыць, потым пачаўся ціск ужо на тых, хто дапамагаў. І вось Андрей Александраў, які дапамагаў тут праз фонд Лявончыка і Стрижака, дапамагаў выплочваць гэтыя штрафы, ён арыштаваны, яму шыюць крымінальную справу, ну і так далей. Так што гэта сістэмны наступ на чалавечую годнасць. Але сапраўды вось знішчэнне чалавечай годнасці беларусаў, свабоды беларусаў, фінансавай незалежнасці, што яшчэ можна адабраць? Жыццё таксама ўжо ў некаторых забралі. Ну, вось глядзіце, калі разглядаць усё ў комплексе, то нават невялічкія падзеі, невялічкія эпізоды маюць вялікае значэнне. Вы, напэўна, ведаеце, як абышліся на допыце з Олегам Граблеўскім, якога зараз пакуль затрымалі на 3 дні, кажуць, ну, а потым, напэўна, таксама будуць шыць нейкую крымінальную справу. Яго на допыце цалкам раздзелі дагала. Навошта гэта робіць? Які ў гэтым сэнс прагматычны ці там рацыянальны? Ніякага. Гэта проста прыніжэнне чалавека, каб, ну, вось паставіць яго ў сітуацыю, калі яго годнасць, яго сумленне нібыта нічога не варта у параўнанні з прайзволам. Гэта практыка сталінскіх лагераў, гэта тактыка фашысцкіх лагераў. Рабілі тое ж самае. Ну, конечно. І таму я і кажу, што на нашых псіхалагічных, там, гуманітарных факультэтах вельмі варта было б вывучаць там Бруно Бетельгейма, Віктора Франкла, тых там мысляроў, філосафаў, псіхолагаў, якія прайшлі гэтыя лагеры, у іх хапіла мужнасці і розуму, каб апісаць гэта працэдурна, як гэта робіцца. Мы павінны ведаць. Мы маем справу са злачынным, ну, фашысцкім, можа быць, рэжымам, хоць фашызм не мае дачынення да гэтага. Гэта тое, што аб'ядноўвае ўсе гэтыя рэжымы, і нацысцкі, гітлероўскі, і сталінскі, бальшавіцкі, і жорсткія фашысцкія рэжымы. Не ўсе, дарэчы, фашысцкія былі такімі жорсткімі там і так далей. Але, тым не менш, гэта тое вынаходніцтва, якое яны кожны робяць для сябе самі. Так робяць нават тэрарысты, бандыты і так далей. Тут не трэба вельмі вялікага розуму, каб вось да такіх вынаходніцтваў дайсці. Але мы павінны іх ведаць. І іх трэба рабіць здабыткам грамадскай свядомасці. Бо людзі ў натоўпе, які б вялікім не быў на гэты натоўп, выпадковы, там, стихійны і так далей, яны ўсё роўна застаюцца самі супраць сілы, там, пэўнай. Салідарнасць, падтрымка, апірышча на чалавечую годнасць, гэта ўсё ўласцівасці грамадзянскай супольнасці. Грамадзянская супольнасць выбудоўваецца доўга, але, як паказвае практыка апошняга года і 19-го года, калі там свежы вецер раздувалі супраць аншлюсу, грамадзянская супольнасць у нас паўстала, яна ёсць. Але зараз рэжым робіць усё, каб зноў вярнуцца да атамізаванага грамадства, каб кожны беларус заставаўся адзін на адзін, сам-насам з гэтай бездушнай злачыннай машынай. І толькі... нам трэба
І толькі, мне падаецца, ад кожнага з нас залежыць, атрымаецца ў рэжым ці не атрымаецца, каб кожны беларус змог захаваць вось гэтую чалавечую годнасць. Не асобна ад кожнага з нас, а толькі ад нас разам, ад салідарных нас гэта залежыць. Якім бы ні мужным не быў Олег Граблеўскі, да, калі ён апынуўся там перад вось тварам гэтай машыны... Безумоўна, калі б мільён чалавек прыйшоў пад гэтыя краты і акружыў, атачыў іх, то тады б рэакцыя была б у дзяржавы зусім іншая. Пагэтаму вось гэтага мільёну, там, дзе распранаюць аднаго чалавека, і не хапае сёння. Дзякуй вам за гэтую размову. А мы таксама спадарства запытаем у жыхароў сталіцы яшчэ цяпер, як яны рэагуюць вось на гэты момант са штрафамі. Калі хтосьці заплаціў за вас, то гэта нібыта не павінна залічвацца. Не у всех людей есть возможность оплачивать настолько большие штрафы, которые, в принципе, дали людям неоправданно совершенно. Поэтому такое государство у нас. Какая разница, откуда пришли деньги? То есть понятно, что не с торговли, там чем-то незаконным. Это деньги и все. Какое их дело? Кто заплатил? Вы за меня можете заплатить. Я не могу, я вам буду благодарен. Так что это уже самоуправство. Мне кажется, что наше общество должно понимать, что проходя через такие проблемы, понимать, что надо независимые суды, правозащита, адвокаты и так далее. А раньше у нас люди думали, что государство их защитит. Ну вот, получайте. Это глупство, как и все, что отбывается опошнім часом у нашей краине. Получается, что государство, оно просто само себя защищает на данный момент. Вот, и оно вот эти всякие пакости будет там продолжать делать для людей, как бы, которые там пострадали, причем от рук этого же государства. Вот я пошел в магазин, мне дали 5 рублей, я купил себе кусок колбасы. Меня же не спрашивают в магазине, мои эти 5 рублей или мне их кто-то подарил. Чем отличается в данном случае? Если у меня нет денег оплатить штраф, почему мне не может помочь там моя хорошая подруга? Я не понимаю этого. Так что я, конечно... Ну, чему удивляться? Крышку спадарства зазірнем у свет спорта. Адабралі ўжо ў Беларусі чэмпіянат свету па хакеі, таксама іншыя спаборніцтвы, але гэта не азначае, што спорт не жыве і спартоўцы не займаюцца сваёй справай. У 2022 годзе Беларусь мае ўжо свайго суперніка ў першынстве па футболе, і гэта, увага, каманда Гондурасу. Вось такія у нас будуць цяпер супернікі, а наш спартовы глядальнік Дмітрый Суханович паразмаўляў з футбольным агентам Валерыем Ісаевым. Давайте послухаем. Валерий, добрый день. Хотел бы начать размову не с профильного для вас виду спорта и профессийной деятельности, с футболу, но с гульни номер 1 у Беларуси, хоккею. Як вы лічыце, ці правильно было адабраць у Менска чэмпіянат свету па хакеі, ці здолее Латвія прыняць яго самастойна, бо ўжо агучылі рашэнне, што ён пройдзе менавіта там, у одной краіне? Я безразличен к хоккею, независимо от того, что происходит в нашей стране, и что происходило год назад, 2 или 10. Ну, я просто безразличен к этому виду спорта. Меня не вызывает никаких эмоций сама игра, и поэтому я не знаю, какое она имеет отношение к тому, что происходит в стране. Нет, я знаю, какое она имеет к этому отношение. Но если мы говорим только о спортивной составляющей, то мне все равно, проходил этот чемпионат или нет. Я не хожу на хоккей, я не интересуюсь хоккеем. Мои близкие на него не ходят точно. Міністр спорту Сергей Ковальчук на коллегии сур'ёзна раскритиковал теперашний стан справ у айчынным футболе. Маўляў, ён дэградуе, а таму сістэму патрэбна сур'ёзна рэфармаваць і дабаўляць у новай стратэгіі. Дык што са старой не так, ваше меркаванне? Я думаю, что министр говорил не свои мысли. До него, наверное, доносит такое состояние футбола помощники. Я надеялся на то, что министр имел в виду то, что происходит сейчас, а оказывается, там была сделана какая-то странная аналитика, начиная... Странно, что еще не затронули там советское время.
Ну, вось тым часам старшыня нашай футбольнай асацыяцыі Владимир Базанов ўжо пасля спічу міністра Кавальчука заяўляе, што пастаўлена задача нашай зборнай заняць другое месца да кваліфікацыі і пазмагацца на выхад да чэмпіянату свету 2022. Ну і нагадаю, што у нас у групе Бельгія, першы нумар сусветнага рэйтынгу, там Уэльс 24, Чехия 43 и мы 86. Если они дают такие оценки соперникам, то я считаю, что они рассчитывают на то, что к тому времени, когда будет непосредственно решаться, на каком месте какая команда, они уже не будут работать в федерации. Потому что если к этому относиться по-честному, если проанализировать уровень выступлений наших команд, уровень выступлений наших футболистов и сборной, я думаю, что шансов у нас выйти в финальной стадии нет никаких. Калі казаць про Вергейчыка, дам его цитату. Былы наш галоўны тренер немец Бернштанге за $1 мільён прыганяў до нас другую сборную Аргентины на таварыскі двубой, а тым часам дзеці трэнаваліся на асфальце. Мы могли б за гэты 1,5 мільён футбольных палёў зрабіць. Але ж пры кіраванні штангі у нас і быў рэкордны рэйтынг FIFA в истории, там люты 2011, 36 позиция. Не стоит Вергейчику оценивать то, что сделали его предшественники. Нужно, наверное, думать о том, чем ему заниматься сегодня. Как мне кажется, он нарушил все какие-то существующие нормы этики не только в спортивной индустрии, но и среди чиновников, что это не дело давать оценки то, что они делали там 5-10 лет назад. Здесь он, конечно, пошел совсем не в ту сторону, в которую ему нужно идти. И давая такие оценки, ставя такие задачи перед нынешним штабом, еще раз говорю, такое впечатление, что он прекрасно понимает, что ему осталось работать в этой федерации год или два. Потому что мы прекрасно понимаем, что таких результатов не будет. Відавочна, што цяпер нашыя зборныя ад юнацкай да нацыянальнай у заняпадзе. Раней шмат гульцоў гулялі за межамі краіны, а цяпер адзінкі. Клубы праходзяць один раунд кваліфікацыі, там максимум 2 у Еўракубках, а далей, што называецца, да сустрэчы в наступным годзе. Чаму так адбываецца? Вроде как эта федерация пришла и говорит, что нужно играть на натуральных полях, но ничего для этого не делает. Еще раз говорю, у нас есть манежи, безусловно. Международная федерация помогает, безусловно. Но все эти площадки и манежи закрыты для основной аудитории. Чиновники, которые возглавляют клубы, школы, федерации, эти ключи попрятали в свои карманы. И большинство любителей, молодежи, детей не имеют возможности пользоваться этими площадками. Они недоступны, они не бесплатны, за них нужно платить. И это на сегодняшний день в том числе и большая проблема. Самая главная проблема – это вот эта государственная поддержка профессионального футбола. Именно профессионального. Это неправильно изначально. И если мы не проходим ни в какие групповые стадии, значит, государственная поддержка вот в той форме, в которой она существует, она не приносит результат. Ваше меркаванне по легіянерах у нашым першынстве, колькі іх павінна быць у клубе? Ось тут два пункта гледжання. Прыхільнікі кажуць, што канкурэнцыя з айчыннымі футбалістамі, а праціўнікі, маўляў, не даюць нашым хлопцам праявіць сябе. А яшчэ з аднаго боку могуць быць якія-небудзь адкаты, там пралабіраваў іншадзенца, атрымаў адкат і як у прымаўцы, і воўкі сыты, і козы цэлы. Што тут рабіць? Слушайте, откаты есть везде. И почему-то, когда начинаем говорить о футболе, мы говорим про откаты в командах, а не про откаты, когда утверждаются бюджеты в правительстве, когда там берутся многомиллиардные кредиты. А тут вдруг, когда мы говорим об уровне футбола, мы начинаем вспоминать про откаты. Я уверен, твердо уверен, что лимит нужно отменять. Апошнія забабоны федерацыі наши — это забарона клубам выезду на тренінговые сборы за мяжу. Маўляў, у Беларусі створаны ўсе умовы, трэніруйцеся. Але тым не менш, салігорскі Шахтёр гуляе ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, Батэ не выпускалі, але вось пару дзён тому назад выехаў. Як тут быць? Дзе залатая сярэдзінка? Мы видим, что
вместо каких-то реальных действий, которые бы были бы на перспективу. Федерация вот принимает такие законы, такие запреты, которые с их точки зрения могут принести результат завтра или послезавтра. Таких законов в принципе невозможно принять. Вергечи говорит о том, что греки сопоставимы с нами и исландцы. Ну, или этот человек не видит, что у него под носом происходит, или он просто осознанно врет. Ну, ты вообще даешь себе отчет, в какой футбол играют сегодня эти команды, эти клубы, эти дети, эти футболисты. Колькі ў выніку патрэбна каманд у нашай найвышэйшай лізе? Было 16, было 14. Цяпер уже дакладна, мабыць, Гарадзея пакіне эліту за фінансавых праблем. Команд должно быть столько, сколько пройдет в честное лицензирование. Другейчик упрекнул по поводу того, что приезжала сборная Аргентины, да, и потрачены такие деньги. Упрекает Батэ по поводу того, что они вот столько лет играли и ничего не сделали с детским футболом, не создали каких-то там академий, да. Пусть он посчитает, сколько он проработал в самой богатой бюджетной команде нашей страны. И за эти деньги можно было построить 3 таких стадиона, как в Борисове. 3. А не то, что он построил, когда мы видим летом, болельщики этого клуба, я извиняюсь, мочатся под забором. И он сейчас вычитывает тех людей, которые построили стадион, тех людей, которые привозили Аргентину. Он сегодня оценивает игру нашей сборной по казахам, по литовцам, по албанцам, да? А Штанге был неправ в том, что привез сборную Аргентины. Ну, что за ущербная логика, психология? Футбольны агент – гэта прафесія ці сродак зарабляць грошы? Ці патрэбны агент менавіта беларускім гульцам? Вось самы знакаміты факт, што Крыштыяну Роналду свайму агенту Жоржу Мендэшу падараваў выспу. Можа, вы якія падаркі атрымлівалі? Может, сажалку якую вам подарили в Беларуси? Слушайте, ну какая разница, чем в жизни человек занимается? Степень его успешности вовсе не зависит от того, чем он занимается. Да? Что такое агент? Это посредник. Ну, с моей точки зрения, 80% того, что происходит сегодня в мире, в экономике, это все зарабатывают посредники. Посредники в правительствах, посредники в организации, посредники со статусом государственным, посредники со всем другим статусом. Ну вот есть такие посредники-агенты. И среди них есть разные люди. Ну і напрыканцы, ваш погляд, што трэба зрабіць з беларускай футбольнай гаспадаркай, каб яна, ну скажем так, працавала ў станоўчым рэжыме, а нашыя зборныя радавалі гульнёй і, безумоўна, вынікам? Тренеры должны быть белорусы и в командах, и в сборной, безусловно. Второе, я скажу, несмотря ни на что, у нас хватает своих специалистов. Вот недавно я посмеялся по поводу того, что, оказывается, внедряют какую-то русско-немецкую систему подготовки молодых футболистов и заверяют ее в Министерстве труда и Министерстве юстиции. Что это такое? При всем уважении, господин Базанов, это не тот человек, который сегодня пользуется таким авторитетом в стране. И мы видим, что эти функции выполняет министр спорта. Зачем Министерство спорта полезло в профессиональный футбол, непонятно. Ведь оно никогда туда не лезло, оно занималось совершенно другими проблемами. Вот поэтому я думаю, что мы вот за эти 2 года очень много начудили. И это, конечно же, нужно исправлять. Как? В силу всех проблем, происходящих в стране, я не знаю. Дякую вялікі. Нагадаю, што мы размаўлялі з футбольным агентам Валерыем Ісаевым. Дмітрий Суханович, Белсат.
Александр Лукашенко збірае сяброў. Ужо 11 лютага адбудзецца гэтак званы усебеларускі народны сход. Ажно 2700 дэлегатаў прыедуць у сталіцу. Сярод запрошаных аказаўся і экс-кандыдат на прэзідэнцтва Сергей Чэрачэнь, што праўда, спадар Сергей заявіў, што туды не пойдзе. Даведаемся, чаму ўжо цяпер экс-кандыдат на прэзідэнцтва з намі на сувязі. Вітаю вас. Да, дзень добры. Спадару Сергей, па-першае, чаму вось у гэты шэраг, як кажа Святлана Ціхановская, адабранай публікі адабралі вас? Почему только меня? Из политических структур 8 организаций, насколько мы видели списки, для тех, кого можно пригласить, я попал в один из 8. Але ўсё ж такі большасці апазіцыі, якая дастаткова актыўная, мы не бачым у гэтых спісах. А чаму ўсё ж такі вырашылі не ісці, адмовіцца ад такога гонару? Ну, на самом деле только БНФ и ОГП в этих списках нету, все остальные организации там присутствуют. Во-первых, почему не иду? Потому что непонятно, каким образом выдвигаются делегаты, там 2400 человек, которые вроде как будут принимать участие и в голосовании по основным вопросам. Меня пригласили в качестве гостя без права голоса. Я абсолютно не понимаю, какая повестка этого мероприятия. И в данном случае мы давно уже обсуждали вопрос, принимать или не принимать участие, если вдруг придет приглашение. То есть однозначно приняли решение, что данное мероприятие оно не отражает интересов наших избирателей, непосредственно моих избирателей, поэтому присутствовать на, можно сказать, фарсе жизни абсолютно не хочется. Але вось Ганна Канапацкая, якую туды таксама запрасілі, кажа, што яна пойдзе, бо яе выбарнікі нібыта патрабуюць, каб яна туды пайшла. Не перашкаджае той факт, што многія эксперты кажуць, што гэта ганьба для ўласнай рэпутацыі. А як вы лічыце, пайсці туды гэта ганьба для ўласнай рэпутацыі? Как минимум, те люди, которые сейчас протестуют, те люди, которые сейчас пытаются бороться и отстаивать свои права, конечно, для них это будет личное оскорбление, если человек, кому они доверяли, кому они доверили свои голоса, он примет участие в данном мероприятии. Таксама вы говорите, што няма толькі БНФ і АГП, але хіба таксама нікога з каардынацыйнай рады таксама там няма, прадстаўніка Святланы Ціхановскай там хіба таксама няма? Да, но я сейчас говорю непосредственно о политических партиях, зарегистрированных организациях, которые есть приглашение. То есть вот об этом мы можем говорить. По какой причине? Ну, наверное, понятно, по какой причине. Гласности на данном мероприятии точно не будет. Не пригласили всех остальных оппозиционных политиков. Але калі глядзім на гэты спіс, 2700 чалавек, але па сутнасці гэта ўсё прадстаўнікі нейкага чынавенства, прадстаўнікі абсалютна дзяржаўных структураў, усе правераныя, то якім чынам тады ацэньваць вось гэтае мерапрыемства, якое адбудзецца? Ну, они проводят то мероприятие, которое необходимо им. Они проводят свое мероприятие. Точно так же я мог бы провести собрание партийного комитета, пригласить непосредственно только тех людей, которые входят в состав нашей организации. Я прекрасно знаю всех, я прекрасно знаю, что ждать от каждого. И ну, это между собойчик. Это не всебелорусское народное собрание в том понимании, в котором оно должно быть, когда делегаты — это свободно выбранные люди, непосредственно людьми и представляющие непосредственно интересы людей. Вось калі загаварылі пра тое мерапрыемства, якое абіраецца людзьмі, то сёння о 17-й гадзіне пачалася галасаванне на платформе народных прадстаўнікоў «Сход». Гэта альтэрнатыва дэмакратычная. Ці вы там сябе заяўлялі, падавалі сваю кандыдатуру? Сейчас очень много мероприятий в онлайне проходят, и «Сход», и другие различного рода форумы и площадки. Я на самом деле могу сказать, что необходимо с онлайна уходить в офлайн, встречаться непосредственно вживую тем людям, которые сейчас остались еще в Беларуси, кто не уехал, кто не сидит. У нас есть еще возможности прийти к определенному консенсусу и показать людям, которые выходят под дубинки
и отстаивают свою позицию, что мы тоже есть, и мы тоже готовы вместе с ними отстаивать свое право на то, чтобы жить в нашей родной стране. Але ці гэта не будуць тыя людзі, якіх па сутнасці абярэ сабе дзяржава і будуць выконваць сцэнар, які распрацуе дзяржава? Нет, абсолютно. Вот то, что разработало и предлагает государство, это сейчас происходит или будет происходить на Всебелорусском собрании 11-12 числа. Это их план, это их проект, это их мероприятие. Я сейчас говорю про альтернативу, оппозиционную альтернативу, которую можно сделать, если будет желание. А што вы б зрабілі? Якое, можа, нейкае сваё альтэрнатыўнае мерапрыемства, якое паяднала беларусаў? Я могу сказать, что на протяжении 2 месяцев мы плотно общались в рамках оппозиционных политических партий, зарегистрированных по поводу проведения глобального форума именно оппозиционных сил в офлайне. Но пока, к сожалению, консенсуса нет. Таксама, зрэшты, няма, як кажа дзяржава, еднасці паміж беларусамі. Што трэба зрабіць, каб аб'яднаць беларусаў гэты год нацыянальнага народнага адзінства? Давайте пацікавімся у жыхароў сталіцы, а потым працягнем размову. Уже ничего не нужно делать. Я думаю, что люди, так как объединились сейчас, они вряд ли когда-либо объединялись раньше. Ему нужно просто уйти с поста президента. Вот как бы и все. Каб аб'яднаць наше грамадства, патрэбны проста новыя выбары. І як можна хутчэй. Тады ўсе людзі прымірацца, і ўсім будзе добра. Падзеі, якія адбываюцца сёлета і летась, яны звязаныя з тым, што крыху затрымаліся на пасадзе кіраўнікоў, што Путин, што Лукашенко. Александр Лукашенко должен уйти, чтобы объединить наше громадство. И мы после его ухода сможем все-таки восстановить нашу страну, улучшить нашу экономику, которая находится в очень плачевном состоянии. Стоит выслушать народ, чего он хочет и о чем он думает, ну и как-то из этого что-то решать. Александр Григорьевич может зрабіць толькі один учинок. Он может сысці, и гэтым он объединяет всех белорусов. Мне кажется, ему поздно уже что-то менять в какой-то мере. То есть, он полностью как бы упал в глазах людей. Он должен был уйти еще в августе и просто не врать. Нас всех учили с детства не врать. Видно, его плохо воспитали родители. А з намі на сувязі Сергей Чэрычань, экс-кандыдат на прэзідэнцтва. Працягваем нашу размову. Спадару Сергей, ось тое, што робіць гэты сход у прыватнасці, таксама дзяржаўныя медыі. Сёння Александр Лукашенко загаварыў ізноў пра нейкія захопы, войны грамадзянскія і гэтак далей. Навошта дзяржава правакуе канфлікт паміж беларусамі, якога насамрэч магло б і не быць, і якога няма? Есть очень такая распространенная фраза, особенно, наверное, во властных кругах: «разделяй и властвуй». Вот этим он и занимается 26 лет. Есть отдельно люди, обычные граждане, есть номенклатура, есть силовой блок, причем в силовом блоке тоже есть очень много подразделений, которые воюют постоянно между собой. То есть это концепция, когда люди не могут объединиться, а срок полномочий, очередной срок идет. Але вось Лукашенко вельмі прыгожа, напрыклад, сёння казаў на сустрэчы з навукоўцамі, што калі вам нейкі закон не падабаецца, ён дрэнны, то яго можна нейкім прававым рэчышчам змяніць, але ні ў якім выпадку не праз бойку на вуліцы. Ну вось 9 жніўня беларусы пайшлі змяніць кіраўніка краіны у прававым рэчышчы абсалютна, але дзяржава не паслухала голасу выбарнікаў і потым пачала вось праз бойку на вуліцы высвятляць гэтыя адносіны. У такой сітуацыі, калі мы глядзім на гэта, Лукашенко спрабуе каго падмануць? Сябе, сваё атачэнне ці нас усіх?
Здесь абсолютно все понятно. Необходимо создавать картинку демократических процессов у нас в стране непосредственно для своих сторонников, непосредственно для мирового сообщества. И совсем разные вещи между тем, что ты говоришь и что ты делаешь. На протяжении 26 лет мы видим, как есть две линии. То есть одна и вторая сторона медали. По такому принципу и живем. Поэтому, конечно, можно, наверное, было в каком-то другом параллельном измерении, законными путями, то или иное законодательное поменять тот или иной закон, ту или иную базу. Но в настоящий момент я сколько раз пытался достучаться, либо начать нормальный конструктивный диалог, пока, вот на данный момент, это власти не нужно. Дзякуй вам за гэтую размову. Сергей Чарычан, экс-кандыдат на прэзідэнцтва, быў маім і спадарства госцем спадарства, а таксама сёння амбасада, прабачце, дыпламатычнае прадстаўніцтва Злучаных Штатаў у АБСЕ зрабіла таксама сваю заяву наконт усебеларускага народнага сходу. Цалкам звест паведамлення, безумоўна, можна прачытаць на інтэрнэт-старонцы, але ўжо цяпер прапаную фрагмент. Рашучасць грамадзянаў Беларусі самастойна вызначаць сваю будучыню і свабодна выбіраць сваіх кіраўнікоў не выклікае сумневу. Александр Лукашенко абвесціў, што 11-12 лютага правядзе усебеларускі народны сход. Канферэнцыя, якая не прэтэндуе на легітымнасць, бо наўмысна не дае слова пратэставаму руху, ды яго лідарам, улучна са Светланай Ціханаўскай і каардынацыйнай радай. А ўжо цяпер з намі на сувязі палітычны аналітык спадар Александр Фядута. Добры вечар. Спадару Александр, ці вы нас чуеце? Не, пакуль няма спадарства сувязі. Тут таксама вельмі важнае і цікавае пытанне. Увогуле сёння на сустрэчы з навукоўцамі Александр Лукашенко пужаў вайнушкай, вось гэтае слова нават не вайной, а вайнушкай, наракаў на выхаванне моладзі, гаварыў, што старэйшае пакаленне яму відней. Таксама, зрэшты, як мы памятаем, ужо былі пагрозы з боку Александра Лукашэнкі пра танкі пад горадняй Берасцем, ледзь не ракеты лёталі над Беларусю, таксама шпіёнскія перамовы Ніка і Майка. І ў мяне ўжо ўзнікае пытанне тады ўвогуле, калі ўжо нас захопяць, вось улічваючы гэтае прадказанне Александра Лукашэнкі. Ёсць сувязь са спадаром Александрам. Спадар Александр, добры вечар. А ўсё ж такі не. Усё ж такі няма сувязі. Шкада, бо было вельмі шмат пытанняў да спадара Александра Фядуты і вельмі б хацелася пачуць гэтыя адказы, бо і навуковец таксама, які б меў што сказаць наконт гэтай сустрэчы з навукоўцамі, якія сёння сядзелі і слухалі Александра Лукашэнку, пахілялі галаву перад узурпатарам. Лукашенко, зрэшты, распавёў навукоўцам пра тое, што нібыта яму таксама прапаноўвалі напісаць кандыдацкую дысертацыю, нават тэму, тут ізноў тэма вайны гучала, такая была тэма. Тут такое ўражанне складваецца, што Александр Лукашенко робіцца то кіроўцам, то танкістам, то ўжо і раптам аспірантам ледзь не зрабіўся перад тымі, перад кім ён выступае. Безумоўна, у псіхіятрыі для такога раздваення, расстраення і гэтак далей асобы маюцца свае тэрміны, як мы бачым. Ну і ў дадзеным выпадку вось Александр Лукашенко спрабуе гуляцца таксама ў гэтым выпадку. Тым не менш, 11 лютага адбудзецца ўсебеларускі народны сход, да якога вельмі рыхтуецца Александр Лукашенко, і Святлана Ціханаўская зрабіла спадарства наконт гэтага сходу сёння заяву. Ніхто не хоча чуць пра пяцігодкі, калгасы, саўгасы.
І таксама гаворыць пра тое, што 2700 чалавек на гэтым сходзе гэта толькі чыноўнікі ды ідэолагі, адабраная публіка, якая не скажа яму сыходзь. Ён не можа выступіць перад рэальнымі людзьмі. Ён ні разу не рабіў гэтага з той самай паездкі на МЗКЦ 17 жніўня. Выйсці на вуліцу яму цяпер не пад сілу, а людзі выйдуць, бо ніхто не хоча чуць пра пяцігодкі, калгасы, саўгасы, бо мы хочам будаваць сваю будучыню, а ён хоча захоўваць чарговую бяспеку, заявіла Святлана Ціхановская. Усебеларускі народны сход Лукашенко арганізоўвае 11 лютага гаспадарства і зноў жа не дзеля таго, каб аб'ядноўваць усіх беларусаў, бо як ліецца прапаганда з дзяржаўных тэлеканалаў увесь час, якую мы чуем, гэта татальнае раз'яднанне. І менавіта ў гэтым кірунку робіцца ўсё. Але што гэта? Павольнае стварэнне сістэмы, якая стваралася бальшавікамі ўжо ў 20-е гады, ці ўсё ж такі штосьці іншае, калі будуць паволі, вольнымі крокамі знішчаць тое, што ёсць яшчэ ў беларусаў. Апошнія кроплі незалежнасці і апошнія кроплі свабоды. І як паказнік вось гэтага знішчэння сёння таксама вырак, які, безумоўна, ўразіў усіх, 36-гадоваму блогеру Паулу Спірыну прысудзілі 4,5 гады калоніі агульнага рэжыму. Давайце напрыканцы нашага эфіру яшчэ раз паслухаем, што казала ягоная маці. Хотелось бы, чтобы честно все было, по справедливости. Ведь как, получается, что своих же коллег не уважают или как? Это уже было же рассмотрено. А что, другие глупее их, что ли? Я не знаю, как. Неуважение к своим же коллегам получается, как бы не знаю. Не хочу что-то сказать, чтобы навредить себе и сыну. Жалко ребенка, понимаете, самый такой возраст, где должен отец воспитывать. Сейчас же такой вот возраст. Ну как вот они не понимают это, что ребенка ж надо ж воспитывать, надо же, я не знаю как. Как можно вот так, такой период? Ну ладно, Божечка, Бог говорит, все ходим под Богом, Бог все видит. Вот. Все будет как. Главное, справедливость восторжествует. Але пакуль справядлівасці няма. 4,5 гады гэта ўсё ж такі вельмі сур'ёзны вырак, а аўторак адбудзецца суд над нашымі калегамі, журналісткамі Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чальцовай. Белсат рыхтуецца, будзе адмысловае выданне, а 11 лютага таксама адмыслова прыгледзімся да гэтак званага усебеларускага народнага сходу. Дзякую за сёння. Гледачы нам даслалі ролік у здымках, якога бралі ўдзел сотні менчукоў. Ім, што адбывалася ў паслявыбарчыя дні і што адбываецца цяпер. А таксама заклік да ўсіх нас. Дзякую. Для вас працаваў Сергей Пацасонны. Добрага вечара з Белсатам і спакойных выходных. Да сустрэчы ў эфірах.
21 у Беларусі. Галоўныя падзеі дня падсумуем у аб'ектыве. Я Юлія Лабанова. Добрый вечер. Заплати раз, заплати други. Наши власти хотели бы вообще атомизировать наше общество, чтобы с этой бедой был каждый сам насам, что называют белорусы. Следчы камітэт супраць аплаты штрафаў талакою. Валютную выручку не зберагаем. Облигации фактически все были направлены, эти суммы вырученные почти в полном объеме, на помощь БМЗ. А куды выдаткоўваем залаты запас краіны? 4,5 гады калоніі за крытыку на Ютьюбе. Пакаранне для блогера Паўла Спірана. Куча людзей, якія выехалі за межы Беларусі, будуць рабіць гэтыя ролікі і не будуць думаць пра нейкую самацэнзуру і будуць пляжыць і гэтую міліцыю, пракуратуру, калі ёсць за што. За 2 фільмы 4,5 гады калоніі. Такі вырак Менскі гарадскі суд абвясціў Паўлу Спірану. Блогер крытыкаваў улады ў роліках на Ютьюбе, абвінавацілі ж мужчыну ў распальванні сацыяльнай варожасці. За працэсам сачыла Вольга Гоманова. 4,5 гады калоніі агульнага рэжыма такі вырак вынес сёння Менскі гарадскі суд Паўлу Спірыну. Блогера прызналі вінаватым у распальванні сацыяльнай варожасці. Нагодаю для ўзбуджэння крымінальнай справы сталі 2 фільмы на YouTube-канале Спірына, у якіх ён крытыкуе праваахоўную сістэму і органы дзяржаўнай улады Беларусі. Куча людзей, якія выехалі за межы Беларусі, будуць рабіць гэтыя ролікі і не будуць думаць пра нейкую самацэнзуру і будуць пляжыць і гэтую міліцыю, пракуратуру, калі ёсць за што. Нічога гэта не вырашае, але ім патрэбна ўсё роўна, каб гэты страх, каб яго рэпосцілі мы, так ці інакш, каб людзі вялі нейкую самацэнзуру, каб пратэст сышоў з вуліцы, хаця б у курылку. Яны ведаюць, што ён не сышоў нікуды. Фільм «Спірана. Грань» пра наркатрафік у Беларусі ўлічылі ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Яму таксама выставілі абвінавачванне за ролік «Жудасная таямніца» генпракурора Беларусі «Карт-бланш на садызм». Дзяржаўная сацыяльна-псіхалагічная экспертыза выявіла варожыя устаноўкі ў відэа. Суд жа заклікаў не звяртаць увагі на даследаванне незалежнага спецыяліста, які ніякай варожасці ў фільмах не ўбачыў. В материалах дела нету текстового содержания роликов. А эксперты сказали на основании текста. Но это же вранье, это же обман. Это же обман, чистый обман. Это статья 402 Уголовного кодекса «Дача заведомо ложных показаний». Падчас апошняй прэзідэнцкай кампаніі блогер заявіў пра намер балатавацца на прэзідэнцтва, але цэнтр выбаркам не зарэгістраваў ягонай ініцыятыўнай групы. Кто был сегодня, видел его фильм этот «Грани». Нету там ничего, что ему бы сегодня рисовало. Просто это страх. Это страх властей, что они могут. Когда-нибудь все-таки, наверное, придет к нам справедливость какая-то, и я думаю, что правда восторжествует. На суде Павел сказал, что для сваёй краіны хоча толькі добра, а ягоныя відэа – гэта просто крытыка. Все ходим под Богом, Бог все видит. Вот. Все будет. Как... Главное, справедливость восторжествует. Как-то, я не знаю. Если разум есть у людей, то должны ж понять. Тацяна Спірына кажа, што галоўнае, каб сын усё гэта вытрымаў. Вольга Гоманова, Белсат. Перад судом над журналісткамі Белсату Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай, а таксама над журналісткай парталу Тутбай Кацярынай Барысевіч, ветэраны беларускай журналістыкі ды кіраўнікі незалежных медыяў звярнуліся з адкрытым лістом да грамадзянаў, уладаў і працаўнікоў дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі. Яны заклікалі вярнуць свабодную журналістыку ў краіне, самую краіну, павярнуць да закону і праўды, а зняволеных журналістаў вярнуць іхным сем'ям ды выданням. З адмысловай заявай выступіў і тэлеканал «Белсат», а Ігор Ільяш, муж Кацярыны Андрэевай, агучыў ейны зварот да суда, што распачнецца 9 лютага. Я понимаю, что необходимо разорвать цепь исполнения преступных приказов и обращаюсь к суду с просьбой сделать это наконец. Выполнять преступный приказ значит участвовать в преступлении. Но за преступлением последует раскаяние, и именно оно станет наиболее страшным наказанием, потому что будет отравлять вам жизнь, не давая покоя до глубокой старости.
Что касается меня, то я буду счастлива независимо от приговора, так как совесть моя чиста, а правду говорить легко и приятно. Журналісткі вялі рэпартаж пра тое, чаму жыхары Беларусі абураныя смерцю Романа Бондарэнкі. У гэтым заключаецца журналісцкая праца, і такія дзеянні не павінны карацца ні ў адной краіне свету. Таму мы патрабуем неадкладнага вызвалення журналістак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай і зняцця ілжывых абвінавачванняў. Баш выйшаў сваім зваротам да міжнароднай супольнасці з заклікам падтрымаць журналісту, заклікам утрымліваць гэту тэму, абмяркоўваць яе, звяртацца да ўласных урадаў, каб гэта не зайшло з павесткі, з парадку дня. Чарговы пераслед прадстаўнікі медыяў зазналі і сёння. Незалежных журналістаў з Магілёва Аліну Скрабунову і Александра Сідарэўскага затрымалі, калі яны прыйшлі працаваць у суд на паседжанне ў карупцыйнай справе. У пастарунку пратрымалі некалькі гадзінаў, склалі пратакол, забралі тэхніку ды адпусцілі. У доме Аліны Скрабуновай зладзілі ператрус. Падрабязней пра здарэнне Аліна апавядзе сама. Сёння мы накіраваліся з аператарам Александром Сідарэўскім у суд на працу, але на выхадзе з дому нас затрымалі супрацоўнікі ленінскага РАУС. Яны, как заўсёды, не прадставіліся і не сказалі, што нас затрымліваюць. Але, тым не менш, яны нас затрымалі. Павезлі ў ленінскі РАУС. Там мы прасядзелі 2 гадзіны проста без ніякіх дакументаў, без ніякіх тлумачэнняў. А далей мне паказалі санкцыю на агляд маёй машыны, у якой заставалася наша тэхніка, якая не даехала ў суд, і паказалі другую санкцыю на агляд памяшкання, у якім я пражываю. Дома мы прыйшлі з 2 панятымі і забралі, канфіскавалі ўсю тэхніку. Гэта 2 ноутбукі, 1 нетбук, 2 маіх тэлефона, 2 відэокамеры, 1 з машыны, 1 з дому, і 3 штатыва, а яшчэ 1 фотоапарат з аб'ектывам. Сістэмны блок, яшчэ быў сістэмны блок, выбачаеце, вельмі шмат забралі. Яшчэ 2 асобаў праваабарончая супольнасць Беларусі прызнала палітвязнямі. Гэта Сергей Драздоўскі і Олег Граблеўскі, адпаведна кіраўнік ды юрыст Офісу правоў людзей з інваліднасцю. Агульная ж колькасць асуджаных паводле палітычных матываў у нашай краіне цяпер 228 асобаў. Пры гэтым судовы канвеер выносіць вырак за выракам для актывістаў ды ўдзельнікаў мірных акцыяў пратэсту. Ірына Драфічук падрабязней. Чарговыя прысуды ў крымінальных справах. 4 гады зняволення ў калоніі ўзмоцненага рэжыму, як і патрабаваў пракурор, прызначыла суддзя Таццяна Шотік мастаку Александру Нурдзінаву. У судзе Ленінскага раёну сталіцы 29-гадовага мужчыну пакаралі за ўдзел 9 і 10 жніўня ў паслявыбарчых пратэстах. Паводле абвінавачання Александр разам з іншымі блакаваў праезную частку, а таксама кідаў у амапаўцаў рэчамі ды кветкамі сарванымі з клумбаў. Віны сваёй мужчына не прызнаў, а ў судзе заявіў пра ціск з боку следства. Працягваюць судзіць і за актыўнасць у інтэрнэце. 1,5 года хатняй хіміі за абразу ў раённым чаце аднаго з кіраўнікоў губазіку атрымаў Мянчук Аляксей Мачалаў. А ў Гомлі 15-гадовага падлетка на 2 гады накіравалі ў спецыяльную вучэбна-выхаваўчую установу закрытага тыпу за адміністраванне тэлеграм-каналу. МУЗ жа паведамляе пра ўсё новыя арышты. В отношении правонарушителя возбуждено уголовное дело по статье 369 Уголовного кодекса. Еще по 2 уголовным делам, возбужденным ранее по аналогичной статье, проводится следственное действие с его участием. Хочу извиниться перед сотрудниками за оскорбительные комментарии в интернете. Не спыняюцца суды і па-за Менскам. Адразу паводле 3 пратаколаў разглядалі справу актывіста з Новаполацку Анатоля Куліка. Пакаралі 75-гадовага мужчыну 10 сотнямі арышту паводле артыкулу 2334 за несанкцыянаваныя шэсці, шпацары са сцягам накінутым на плечы, а таксама за несанкцыянаваны пікет, белыя і чырвоныя фіранкі на вокнах кватэры. Я працаваў, аддаваў этой краіне, этой будучыні, каб яна квітнела, каб, по крайней мере, гэтага не адбывалася тое, што зараз адбываецца. Калі мяне зневажаюць, пераследуюць, толькі мой выхад на вуліцу, адразу ж інфармацыя ідзе да Віцебску, што выйшаў, трэба спыняць. Пасля выбараў гэта ўжо 5-й суд над актывістам. Такія людзі, як Анатолій Михайлович Кулік, яны даюць прыклад іншым моладзі, што не трэба нічога баяцца, мы ў сябе дома, і мы пераможам.
Штрафом 580 рублёў пакаралі гомельца Вадима Васильева за фото ў закрытым чаце. Здымак ля навагодняй ялінкі са сцягам беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі. Информацию из закрытого чата никто бы не получил, если бы милиционеры конкретно не взяли устройство и не зашли в закрытый чат. То есть по-другому в закрытый чат попасть невозможно. Это было фотография с партийным флагом зарегистрирована для однопартийцев, как поздравление с Новым годом. То есть тут никакого вообще нарушения быть в принципе не может. У суде Савецкага району Гомля Сергей Лагунович палічыў інакш, прызнаўшы Вадима Васильева вінаватым у пікетаванні. За гэты ж фотаздымак паплечніца з партыі пакаранага Алла Караленко ўжо адбывае 15 сотняў арышту, а Наталью Юшкіну будуць судзіць на наступным тыдні. Праваабаронца Васіль Палякоў нагадвае, грамадзяне маюць права на мірныя сходы. І нават калі б гэта быў пікет, а не селфі, нават калі б гэта былі нейкія актыўнасці каля адміністрацыі Савецкага района ці гарвыканкама горада Гомеля, ўсё роўна людзей не павінны пераследаваць за тое, што яны выказваюць сваё меркаванне. Дзяржава мусіць не затрымліваць і караць за мірныя сходы, а ствараць умовы, каб людзі маглі зрэалізаваць сваё права, падкрэслівае праваабаронца. Ірына Дарафейчук, Белсат. Пакараныя штрафамі заплацяць ізноў. Следчы камітэт выступіў з ініцыятывай аб паўторным спагнанні грошай засуджаных удзельнікаў пратэстаў, аплаціць штраф, якім дапамаглі фонды і фізічныя асобы. Маўляў, правапарушальнік мусіць панесці асабістую адказнасць. Ці гэта законна, ды як на віну ўспрынялі грамадзяне, даведаўся Ігор Станкевич. За ўдзел у паслявыбарчых акцыях пратэсту Наталью, жыхарку пасёлку Октябрьскі, што ў Гомельскай вобласці, двойчы пакаралі штрафамі на больш за 2000 рублёў. Спагнанне яна аплаціла з дапамогаю фонду BY Health. Дзяржава мусіць не толькі вярнуць гэтыя грошы, але і скампенсаваць маральную шкоду, упэўненая Наталья. Я считаю, что мне должна быть моральная компенсация за то, что меня вызывали в суды и на нервах мне играли. Між тым, следчы камітэт не хоча залічваць штрафаў, якія замест дэманстрантаў аплаціў нехта іншы. Пра гэта заявіў сёння начальнік управлення следчага камітэту па Менску Сергей Паско. Следства выявіла значную колькасць фактаў аплаты штрафаў іншымі арганізацыямі і фізічнымі асобамі завінаватых асобаў. На гэтыя сродкі следчым камітэтам санкцыі пракурора накладзены арышт. Перад зацікаўленымі ведомствамі ініцыявана правядзенне працэсуальных дзеянняў па спагнанні грашовых сродкаў непасрэдна з правапарушальнікаў. Дзяржава не хоча, каб беларусы дапамагалі адзін аднаму. Тое, што яна робіць, не па-чалавечы і незаконна, упэўнены праваабаронца Гары Паганяйла. Родственники помогают. Чужие люди помогают, в частности, например, соседи. Могут помочь как здесь, в Беларуси, так и за рубежа. Государство должно получить штраф от того или от тех, кто подвергнут штрафу, а не ставить палки в колеса. С правооборонцы згодная и большасць опытаных нами Меншуков. Но я тоже считаю, что это неправильно, потому что не у всех людей есть возможность оплачивать настолько большие штрафы, которые, в принципе, дали людям неоправданно совершенно. С одной стороны, это неправильно, но государство есть государство. Тут ничего не изменишь. Ну так в стране же денег нету, что вы хотите. Бюджет надо по сусекам скрепсти. А что касается действий Следственного комитета, мне кажется, за последние полгода правоохранительная система себя настолько дискредитировала, что любые их действия сейчас это как антирейтинг им. У лістападзе следчы камітэт ужо блакаваў на рахунках беларусаў грошы, атрыманыя з-за мяжы на аплату штрафаў. Аднак Нацбанк загадаў разблакаваць карткі. Ігор Станкевич, Белсат. Золатавалютныя рэзервы Беларусі працягваюць раставаць. Паводле Нацыянальнага банку толькі за апошні месяц залаты запас зменшыўся больш, чым на чвэрць мільярда долараў. Замежная валюта, у тым ліку ад продажу аблігацыяў, у бюджэт краіны паступала. У прычынах стратаў разбіраўся Алесь Баразенко. Мінус 265 мільёнаў долараў. Такое істотнае студзеньскае змяншэнне золатавалютных рэзерваў у Нацыянальным банку тлумачыць зніжэннем кошту манетарнага золата, ды выплатаю дзяржаўных забавязанняў на суму 410 мільёнаў долараў. Эта цифра, она меркнет на фоне того, что в конце января Минфин он разместил облигации на сумму Минфина на сумму где-то 600, по-моему, 29 миллионов. Но что интересно, что
эти облигации фактически все были направлены, эти суммы вырученные почти в полном объеме, на помощь БМЗ. Агулам с пачатку 2020 году страта золотовалютных резервов Беларуси оценивается больше, чем у 2,2 миллиарда долларов, что больше за чверть от агульной суммы. Таксама, паводле Нацбанку, у студзені беларусы выступили чистым покупником валюты. Набыли у банках на 154 миллиона долларов больше, чем продали. Население не видит стабильности, оно не доверяет, в общем-то, этому, как говорится, этой экономической ситуации, которая сегодня сложилась в стране. И она предпочитает, население предпочитает все свои, так сказать, свободные денежные средства конвертировать в валюту. Так спокойней. При гэтым за мінулы год банкаўскія дэпазіты насельніцтва ў беларускіх рублях скараціліся амаль на 12%, а ў замежнай валюце больш чым на 25%. Откладать у белорусов больше не отрымливается. Ничего не откладываем. Сейчас не то время, чтобы откладывать деньги. Частково доляри, частково белорусские рубли. А чому так? Ну, тому что нема упевненості у стабильности в нашей краине. Только хватает вот на еду. И то, как говорится, более-менее такая средненькая. Вот. Накапливать не. Дом продал бабушкин в деревне. Вот чуть-чуть есть. А накапливаю так только на жизнь. Адсутнасць рэформаў ды палітычны крызіс не абяцаюць беларускай эканоміцы палёгкі і ў бліжэйшай перспектыве. Згодна з асноўнымі кірункамі грашова-крэдытнай палітыкі, да канца года чакаецца далейшае падзенне асноўных паказнікаў, у тым ліку і аб'ёму золатавалютных рэзерваў. Згодна з прагнозам, да канца года яны зменшацца яшчэ больш як на $1 мільярд. Алесь Баразенко, Белсат. Штраф за прадмет інтэр'еру. Гісторыя пераследу менскай сям'і за бел-чырвона-белыя жалюзі у акне ўласнай кватэры абляцела інтэрнэт. Гаспадару абвінавацілі ў несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Цяпер жа спрабуюць паставіць на ўлік як сацыяльна небяспечных, а сыну пагражаюць выключэннем з каледжу. Працяг гісторыі ў матэрыяле Галіны Абакунчык. Они у нас продолжают висеть. Это наши жалюзи. Мы выбрали эти цвета прежде всего потому, что они для нас являются символами крови Иисуса Христа. Сергей Миляшкевич скончыў духоўную семінарыю і служыць у царкве. За колер хатняй жалюзі ён быў пакараны штрафам 870 рублёў, як за несанкцыянаванае вулічнае мерапрыемства. У дадатак шматдзетную сям'ю, дзе гадуюцца 7 непаўнагадовых дзяцей, пагражаюць паставіць на ўлік як сацыяльна небяспечных, а старэйшага сына выключыць з паліграфічнага каледжу. Але Миляшкевичы вырашылі не сдаваться. Это символы, которые очень имеют особое значение для меня в моей жизни. Мы уже больше 20 лет находимся в церкви. Вот. Плюс я хотел бы быть солидарен со всеми людьми, которые страдают сейчас в Беларуси. Сябры і паплечнікі хрысціяне ў царкве Свет Ісціны даюць самыя лепшыя характарыстыкі сям'і Миляшкевичаў, а Сергея ведаюць як добрага служителя и патриота. И он переживает нашу страну. Я знаю, что когда в августе проходили события, он молился в машине, его схватили ни за что, ни про что, и с ним очень плохо обошлись. Вот, он еле выжил, можно так сказать. Поэтому почему так? В мире много зла. И путь один – побеждать зло добром. Сергей это делает. Суды і штрафы за вывешаны ў вокнах бел-чырвона-белыя сцягі, за адзенне ў нацыянальных колерах і нават бел-чырвона-белую пасцілу, як за несанкцыянаванае вулічнае мерапрыемства паводле артыкулу 2334, сталі паўсядзённымі фактамі, якія, аднак, не маюць нічога агульнага з законнасцю, сцвярджаюць праваабаронцы. Такой практыкі ніколі не было, менавіта таму, што гэта неправавы падыход. А зараз гэта выключна выкарыстанне, гэта выключна рэвалюцыйная з іх пункту гледжання мэтазгоднасць. Это нічога агульнага з правам не мае. Сергей Миляшкевич накіраваў апеляцыйную скаргу за накладзены штраф у Менскі абласны суд і чакае новага разгляду справы. Галіна Абакунчык, Белсат. Гэткім было інфармацыйнае падсумаванне дня ў аб'ектыве. Яшчэ больш актуальнай інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале і на сайце belsat.eu. Зазірайце туды часцей. Я ж, Юлія Лабанова, развітваюся з вамі да заўтра. Добрых выходных. Беражыце сябе.